Дарэчы, а што там з Вікторыяй Азаранкай? Даўно пра яе не чулі, праўда? Апошні свой матч яна правяла ў мінулым годзе, ў жніўні. Пасля гэтага беларуска ў туры не выступала. На Ролан Гарос яе таксама няма ў заявачным спісе. Пры гэтым тэнісістка ніяк не каментуе сваю адсутнасць. І зараз Азаранка ўжо ў 3-й сотні рэйтынгу WTA. Толькі ўдумайцесь, фармальна Азаранка толькі 4-я ракетка Беларусі. А калі Азаранка не згуляе на ніводным турніры да US Open, яна ўвогуле знікне з рэйтынгу WTA. Цэлая эпоха знікне. Затое Азаранка была ў Аргентыне, там хадзіла на футбол. Цяпер у яе ёсць іменная кашуля Бока Хуніорс і фота з легендарным Романам Рыкельме. А яшчэ яна атрымлівае асалоду ад спакойнага сямейнага жыцця. Яна выкладае фоткі з сынам, той, дарэчы, працягвае займацца хакеем. І нават нейкія трафейчыкі бярэ. Такое вось жыццё. Ну а Арына Сабаленка ў гэты час б'е рэкорды Вікторыі Азаранкі. Маю на ўвазе ў тэнісе. Дарэчы, зноў пытанне, дык хто круцейшы, праймавая Сабаленка ці Азаранка? Может быть, это я как старый пердун рассуждаю, но на самом деле раньше в женском теннисе, ну что, не теннисистка, там 8 минимум, просто, блин, ну в таком порядке все. Сейчас Соболенко, ну назови еще, ну максимум 2, 3, 4. Ну не знаю, тут или Арина просто в таком большом порядке, что просто соперниц не видно практически. Мне кажется, количество, что у мужчин, что у женщин, количество классных, супер теннисистов, теннисисток было намного больше. Ну, такое мнение, в принципе. Ну, Арина все равно умничка.